Хрысціянскі код. Пра сусветнае кінамастацтва разам з Тыгранам Латышавым. Слава Ісусу Христу, дарагія гледачы, слухачы YouTube-каналу Радыё Марыя. Я рады вітаць вас у нашым 5-м выпуску перадачы «Хрысціянскі код». У прошлых перадачах атрымалось так, што галоўнымі героямі нашых фільмаў былі мужчыны. Таму сёння настаў час пагутарыць і пра нашых цудоўных жанчын. А канкрэтна наша гаворка пойдзе пра экранізацыі культавага, знакамітага і класічнага рамана амерыканскай пісьменніцы Луізы Мэй Олкат «Маленькія жанчыны». Я бы нават наш сённяшні выпуск назваў бы больш літаратурным. Спачатку мы пагаворым пра сам твор, а пазней пра яго экранізацыі. Гэты раман быў заснаваны на ўспамінах аўтара пра ўласнае дзяцінства і сталенне разам з 3 сёстрамі, а ўпершыню апублікаваны ён быў у 1868 годзе. Набыўшы шырокую вядомасць і стаўшы надзвычайна камерцыйна-паспяховым, што паказала народную любоў да гэтага сюжэту. А дзеянне самога сюжэта разгортваецца ў невялікім амерыканскім горадзе. Гэта глыбока кранальная гісторыя апавядае нам пра жыццё, сталенне і пошук уласнага шляху 4 сёстрамі Марч, Мэг, Джо, Бет і Эмі у часы грамадзянскай вайны ў ЗША. Сям'я Марч апынулася ў складанай фінансавай сітуацыі, а бацька быў прызваны на фронт у якасці духоўнага капелана. У гэты выпрабавальны час 4 сястры разам са сваёй любячай маці не проста выжываюць, а вучацца любіць адзін аднаго, дараваць адзін аднаму, клапаціцца пра іншых і знаходзіць радасць у простых рэчах. Сёстры таксама шукаюць сваё месца ў жыцці і, канешне ж, шукаюць кахання. А сваю жыццёвую дарогу яны называюць шляхам пілігрыма. Сам твор пачынаецца як раман сталення, а прадоўжваецца ўжо як раман выхавання. Калі мы паглядзім на гэтых дзяўчат, то пабачым, што кожная з сясцёр непаўторная. У кожнай з дзяўчат свой характар і свая ноша, якую трэба неяк пераадольваць. Большую частку цяжкасцяў, якія выпалі ім на жыццёвым шляху, яны пераадольваюць разам. І вельмі цікава назіраць, як розныя тэмпераменты рэагуюць на адну і тую ж самую сітуацыю. Гэта дапамагае ўбачыць любы, нават самы нязначны канфлікт у розных вымярэннях. Дарэчы, пісьменніцы нават не прыйшлося нічога выдумляць і нагружаць чытачоў звыш меры. Яна проста ўзяла вядомы тып тэмпераментаў і прымерыла іх на сваіх гераінь. Так, старэйшая Мэг прыгожая і адказная. Яна марыць пра каханне і сям'ю, а таксама аб заможным жыцці. Але ў выніку выбірае каханне, а не грошы. Джо творчая, таму яна піша і імкнецца да творчай рэалізацыі, каб быць пачутай. Таксама яна незалежная бунтарка, палкая, імпульсіўная і адмаўляецца ад традыцыйнай ролі жанчын таго часу. Послушай, ты встретишь прекрасную, достойную девушку. Она полюбит тебя всей душой и будет с тобой блистать в свете. А представь меня в такой роли. Я же, посмотри, я нелепая, неуклюжая и невзрачная. Ты будешь стесняться меня. Я люблю тебя, Джо. И устанешь от ссор, да мы уже ссоримся. Я ненавижу высший свет. У тебя не будет друзей. Я буду плохой хозяйкой, и мы будем оба несчастные, а одеться будет некуда. Еще что-нибудь? Больше ничего. Ладно. Разве что. Тедди, я вообще не думаю о замужестве. Я счастлива одна.
Я слишком дорожу свободой, чтобы связывать себя браком. Я думаю, это изменится. Нет. Я думаю, ты выйдешь замуж, встретишь кого-то, навек полюбишь и навек свяжешь с ним всю жизнь. Ты сама увидишь. И я увижу. Ціхая і сціплая Бет сапраўдны светлы анёл сям'і Марч, але, на жаль, яна памірае вельмі рана. Яна таксама валодала музычным талентам і асаблівай чуўлівасцю да ўсіх навокал. А Эмі, самая малодшая ў сям'і, што вельмі нялёгка, бо яна хоча быць падобнай да старэйшых сясцёр і не адставаць ад іх. Таму мы бачым, як вельмі яе амбіцыйную і нават эгаістычную, але з цягам часу яна ператвараецца ў вытанчаную і мудрую дарослую жанчыну. І вось такіх розных дзяўчат аб'ядноўвае адно – жаданне у што бы то ні стала не здрадзіць уласным ідэалам і застацца вернай сабе. Па сюжэту мы бачым, як вельмі удала аўтар падабрала характар 4 галоўных гераінь. Агулам у рамане няма нейкіх станоўчых ці адмоўных герояў. Кожная з сясцёр здзяйсняе як добрыя, так і дрэнныя ўчынкі. Да і ў цэлым раман пра ўменне пражываць жыццё ва ўсіх яго праявах. Гісторыя сясцёр Марч паказвае, што ў адной сям'і могуць быць абсалютна розныя характары і здольнасці дзяцей. І да кожнага з іх можна знайсці свой падыход, не прымушаючы пры гэтым жыць усіх па адных законах. Таксама можна кожнага і аднолькава любіць, так, што славутае суперніцтва паміж братамі і сёстрамі зусім не абавязковае. Ну і вядома, на прыкладзе Джо можна ўбачыць, як важна не здраджваць сабе і шукаць свой уласны шлях, нават калі гэта неверагодна цяжка. Нашай асаблівай увагі яшчэ годны прыклад і маці сясцёр, місіс Марч, якая з'яўляецца тут крыніцам мацярынскай мудрасці для гераінь. Яна вучыць сваіх дачок хрысціянскай этыцы, бескарыслівасці і малітве, а таксама прабачэнню, накіроўваючы іх не праз рэлігійныя догмы, а праз асабісты прыклад. Менавіта ў маці дзяўчаты вучацца ўсяму, як змагацца з лянотай, перамагаць страх і стрымліваць сваю злосць. Яна засталася без мужа, і цяпер адказнасць за выхаванне дачок лягла на яе хрупкія плечы. Місіс Марч сапраўдны прыклад мудрасці і цярпення. Але і тут аўтарка не робіць яе ідэальнай. Матуля часта не паказвае ім сваіх сапраўдных пачуццяў, а імкнецца пражываць усё самастойна. Аднойчы яна падзялілася сваім сакрэтам з дачкою. Проста я навучылася трымаць сябе ў руках. Лепш я выйду моўчкі з пакоя, чым падамся раздражэнню. Ведаеш, на эмоцыях часам можна сказаць тое, аб чым будзеш жалець усё жыццё. Таму я імкнуся пабыць адна, каб проста супакоіцца. Нягледзячы на тое, што дзеянне ў фільме адбываецца ў 1860-х гадах у ЗША, сюжэт цікавы для нас і цяпер. Бо праблемы, якія ўздымаюцца ў гэтым сюжэце, сутыкаюцца і па сённяшні дзень. Першае каханне, горкае расчараванне, нясцерпнае расставанне і няпростае пошук у сябе і свайго месца ў гэтым жыцці. Мы можам разам з героямі прайсці праз усе этапы сталення, суперажываць ім і зразумець, як дзейнічаць у складаных сітуацыях. Цікава назіраць і за думкамі пісьменніцы Олкат аб ролі жанчын у грамадстве. Цяпер усё выглядае крыху наіўна і можа быць нават смешна. Не забывайце, з моманту выдання рамана прайшло ўжо больш за 158 год. Але менавіта у такіх раманах адчуваеш і разумееш, які шлях прайшлі гэтыя мужныя жанчыны, прайшлі за ўвесь час гісторыі. Пачынаеш шанаваць, што зрабілі гэтыя смелыя жанчыны. Увесь сюжэт маленькіх жанчын прасякнуты атмасферай дабра, разумення, прыняцця
і любові. Кожны маленькі раздзел – гэта асобная гісторыя са сваёй атмасферай, са сваёй філасофіяй і сэнсам. У маленькіх жанчын няма якіх-небудзь грандыёзных здарэнняў або крутых паваротаў сюжэту. Гэта сюжэт аб маленькіх трагедыях і маленькіх радасцях звычайнай амерыканскай сям'і. Але за простым сюжэтам хаваюцца вельмі каштоўныя урокі маральнасці. Таму варта пагутарыць і пра глыбокі рэлігійны падтэкст усяго дзеяння. І зараз мы разгледзім нейкія хрысціянскія і маральныя сэнсы гэтага цудоўнага твору. Але варта адзначыць, што нягледзячы на недзіцячы рэлігійны падтэкст, сюжэт вельмі просты для ўспрымання, насычаны гумарам і нетрывіяльнымі разважаннямі. Маленькія жанчыны – гэта вельмі глыбока маральная і звычайная этычная гісторыя, якая вучыць дабрыні, стойкасці і сямейным каштоўнасцям. Да таго ж, дзеянне сюжэту пачынаецца і заканчваецца ў хрысціянскае свята Раства Хрыстовага. Дарэчы, па гэтай прычыне сама кніга і яе экранізацыі лічацца класікай каляднага кіно. ЗША, краіна-пісьменніцы, была і застаецца да гэтага часу вельмі традыцыйнай і хрысціянскай краінай. У ЗША пражываюць як каталікі, так і пратэстанты. Таму зразумела, чаму Олкат уводзіць у апавяданне мноства біблійных алюзій і адсылак да твораў духоўнай хрысціянскай літаратуры. Галоўныя хрысціянскія адсылкі будуюцца на тэме барацьбы з пакусамі і грахом, следаванні духоўнаму шляху і прапаведванні сапраўднай любові. Таксама найважнейшы хрысціянскі матыў рамана – гэта бескарыслівая дапамога бедным. Так, напрыклад, сёстры аддаюць свой святочны калядны сняданак суседняй беднай і галадаючай сям'і Хумель. А багаты і адзінокі сусед, стары містер Лоўрэнс, даведваецца пра гэты высакародны ўчынак ад свайго унука Лоры. Крануты дабрынёй суседзяў, містер Лоўрэнс дасылае дзяўчатам шыкоўную калядную вячэру з марожаным, садавінай і салодкім. Увогуле, у сюжэце тэма вяртання дабра паміж сям'ёй Марч і іх багатымі суседзямі Лоўрэнсамі з'яўляецца адной з цэнтральных. Гераінь шчыра вераць у маральны закон. Калі ты сееш дабро, то оно абавязкова вернецца да цябе у выглядзе шчырай падзякі, новых сяброў альбо супакою у душы. А сюжэтныя элементы паказваюць, як шчырасць і шчодрасць і спачуванне запускаюць ланцуговую рэакцыю удзячнасці. Сёстры і іх маці утвараюць моцны круг любові і падтрымкі. Яны адмаўляюцца ад асабістых забаў ці кішэнных грошаў дзеля таго, каб купіць падарункі маці альбо аплаціць патрэбы хворай сястры Бет. Гэтыя маленькія штодзённыя ахвяры вяртаюцца ў сям'ю у выглядзе моцнай духоўнай сувязі. Такім чынам, сюжэт паказвае, што клопат аб хворых і падтрымка тых, хто мае патрэбу, з'яўляецца цэнтральным прынцыпам хрысціянскага вучэння аб любові да бліжняга. Гэтыя ўчынкі вучаць, што сапраўднае шчасце заключаецца не ў матэрыяльным багаце, а ў тым, каб рабіць дабро іншым. Тут пісьменніца Луіза Олкат робіць акцэнт не на амярцвелай рэлігійнасці, а на жывых, добрых справах, сумленнасці і міласэрнасці. Сюжэт маленькіх жанчын нават можна назваць міні-бібліяй. Сапраўды, тут ёсць шмат хрысціянскіх алюзій на Евангелие і апісаны ўсе 7 смяротных грахоў: пыха, хцівасць, зайздрасць, гнеў, распуста, неўмеркаванасць у ежы і піці і, канешне ж, лянота. Сюжэт дэманструе шлях пакаяння герояў, пераадолення эгаізму, напрыклад, барацьба Джо з гневам і ўзрастання хрысціянскіх цнотаў. Старэйшая сястра Мэг сумуе па мінулым багаці сям'і. Яна зайздросціць сукенкам і балям багатых сваіх сябровак. Яе галоўны урок – навучыцца шанаваць бедны, але сумленны побыт. Грахом з Джо быў гнеў. Яна валодае гарачым тэмпераментам і вострым языком. Сапраўдным выпрабаваннем для яе становіцца моцная сварка з Эмі,
якая ледзь не скончылася трагедыяй на лёдзе, таму Джо вучыцца кантраляваць эмоцыі. Эмі валодала эгаізмам, ну і, канешне, зайздрасцю з ганарыстасцю. На пачатку яна паказана карыслівай і засяроджанай на грамадскім статусе і прыгажосці, але пераадольвае свой эгаізм, ператвараючыся ў шляхетную і мудрую жанчыну. Традыцыйна Бет лічыцца анёлам сям'і. Замест грахоў яна ўвасабляе поўную самаадданасць і пакору, дапамагаючы іншым змагацца са сваімі хібамі. Багатаму і маладому суседу Лоры была ўласціва лянота. Спачатку ён пакутвае ад нуды і апатыі і не хоча вучыцца і марнуе час, пакуль каханне і сяброўства з сёстрамі Марч не натхняюць яго на працу і адказнасць. Цётка Марч валодала сквапнасцю, жорсткасцю. Багатая сваячка выкарыстоўвае свае грошы для маніпулявання сям'ёй, хаця з яе суворасцю і хаваецца своеасаблівы клопат. І хоць кожны глядач разумее, што сюжэт сябе павучае, аўтар робіць гэта настолькі мякка і недакучліва, што гэта не адштурхоўвае цябе ад прагляду фільма. Таксама ў гісторыі ёсць і шмат алюзій на твор знакамітага пісьменніка і прапаведніка Джона Буньяна «Падарожжа пілігрыма ў нябесную краіну». Кніга Буньяна і па сённяшні дзень па праву лічыцца адным з самых значных пасля Бібліі мастацкіх тэкстаў на хрысціянскую тэматыку. Гэтым творам пісьменніца зачытвалася яшчэ з дзяцінства. Цікава, што многія назвы глаў у маленькіх жанчынах робяць адсылку да падзеі і месцаў падарожжа пілігрыма. Кніга Буньяна апавядае аб вандраванні героя па імені Хрысціянін. На шляху да нябеснай краіны яго чакала мноства небяспечных прыгод. Падчас свайго падарожжа хрысціянін сустракае людзей і істот, якія спрабуюць дапамагчы ці перашкодзіць яму. Гэтае падарожжа можна трактаваць і як падарожжа душы да раю, і як шлях да самаўдасканалення. Сюжэт маленькіх жанчын, як і кніга Буньяна, прапаведвае ідэю аб тым, што трэба стойка несці сваю жыццёвую ношу і не паддавацца спакусам і граху. У пачатку сюжэта маці даруе дачкам сама гэтую кнігу, а яны, у сваю чэргу, выкарыстоўваюць яе як кіраўніцтва для духоўнага росту, прадстаўляючы свае жыццёвыя цяжкасці, ссоры і слабасці як этапы шляху да нябеснага граду. У сюжэце маленькіх жанчын мы бачым духоўнае сталенне, дзе гераіні пераадольваюць свае грахі і паветраныя замкі, падобна пілігрыму, а кожная з дачок Марч паддаецца нейкай спакусе, што звязана з іх тэмпераментам або нейкім асабістымі неўдачамі. Гераіні гэтай гісторыі застаюцца пазітыўным узорам для пераймання жанчын і сёння, дэманструючы біблейскія каштоўнасці, дабрыні, міласэрнасці і бескарыслівасці. У персанажу Джо асабіста мяне прыцягнула адданасць сваёй сям'і, рашучасць ісці наперад за марай, не гледзячы ні на што, і таксама тое, як аддана яна абараняла сваю працу. Мне таксама спадабалася, што ва ўсіх сітуацыях сям'я заўсёды заставалася для Джо галоўным натхненнем. У сюжэце мы таксама бачым, што мацярынства – гэта глыбока духоўнае пакліканне. Маці галоўных гераінь натхняе сваіх дзяўчат трымацца праўды і не адмаўляцца ад сваіх мэт і мар. Маці зараз, пакуль бацька на вайне, глава сям'і, але нягледзячы на гэтую цяжкую працу, у яе заўсёды знойдуцца сілы для дзяўчат і для песні. Песняй яна абуджае сваіх дзяцей і з песняй укладвае іх спаць. Асабіста мне падабаецца, што гэта гісторыя пра маці, якая паважае і любіць сваіх дзяўчат проста за тое, што яны такія, якія яны ёсць. Гэта ў свой час было вельмі рэвалюцыйна і сучасна. Варта адзначыць, што маленькія жанчыны атрымалі мноства паспяховых мастацкіх экранізацый. Сярод іх асабліва вылучаюцца некаторыя фільмы, пра якія мы зараз і пагутарым. Самыя першыя экранізацыі раману існавалі яшчэ ў эпоху нараджэння кіно.
У канцы 1910-х гадоў на экраны выйшла дзве нямыя версіі маленькіх жанчын. На жаль, абедзве стужкі на сённяшні дзень афіцыйна лічацца страчанымі фільмамі, а ніводнай копіі фільма у архівах, на жаль, не захавалася. Адзін з першых гукавых фільмаў па кнізе выпусціў рэжысёр Джордж Кьюкар у 1933 годзе. Дарэчы, сама ён затым зняў легендарны фільм «Знесеныя ветрам». Ролю Джо бліскуча выканала легендарная Кэтрын Хёберн, атрымаўшы за роль прэмію Венецыянскага кінафестывалю, а таксама кінастужка атрымала Оскар за найлепшы адаптаваны сцэнарый. Фільм лічыцца адной з самых лепшых і цёплых адаптацый кніг і ўваходзіць у знакаміты ватыканскі спіс фільмаў як кіно, якое мае выдатную мастацкую і духоўную каштоўнасць. Затым у 1949 годзе рэжысёр Мервін Лерой у эпоху тэхнікалору выпусціў першую каляровую і яркую галівудскую версію рамана. Ролю Эмі тут выканала яшчэ тады маладая Элізабет Тэйлар, якая пазней стала адной з найвялікшых сусветных зорак кіно. Фільм быў выпушчаны знакамітай кінакампаніяй Метро-Голдвін-Майер і атрымаў прэмію «Оскар» за найлепшую працу мастака-пастаноўшчыка. Але сённяшнія кінаманы з любоўю і настальгіяй успамінаюць самаэкранізацыю 1994 году аўстралійскай рэжысёркі Джилліан Армстронг і кінакампаніі Columbia Pictures, якая выпусціла вельмі цёплую, утульную, сямейную і атмасферную экранізацыю рамана, якая і па сёння лічыцца каляднай класікай. Гэта надзіва востры і разумны пераказ знакамітай гісторыі, а не проста сямейны фільм з мяккімі бакамі, як можа здацца спачатку. Армстронг ставіцца да фільму сур'ёзна, і вы ацэніце акцёрскае майстэрства ансамбля 5 зорак, якія ствараюць цяпло і знаёмяць вас з сапраўднай сям'ёй. Дзякуючы самамагутнаму складу таленавітых актрыс, Джилліан Армстронг у сваёй адаптацыі маленькіх жанчын даказвае, што вечная гісторыя можа быць паспяховай незалежна ад таго, колькі разоў яна расказана. А яшчэ фільм атрымаў 3 намінацыі на прэмію «Оскар» і прэмію «Бафта». У 2017 годзе дзяржаўная тэлекампанія Великабрытаніі BBC выпусціла 3-серыйны міні-серыял, які быў брытанскай адаптацыяй раману і вельмі блізкім да тэксту першакрыніцы. 4 ребенка, кратчайший путь к мигреням, инфаркту и несварению желудка. Я бы хотела, чтобы девочки были со мной как можно дольше, но еще я хочу, чтобы все они искренне полюбили хороших людей. С Рождеством и удачно донести поднос. Да уж. Джо тут сыграла дачка Умы Турман, Майя Хоук. Цікава, што ў пагоні за гістарычнай дакладнасцю рэжысёр серыяла Ванесса Касвель забараніла нават занятым у праекце актрысам карыстацца брытваю і наносіць макіяж. Ну, а самая знакамітая, сучасная і дынамічная экранізацыя рамана выйшла на вялікія экраны ў 2019 годзе. У таленавітых руках рэжысёркі Грэты Гервік любімы раман Луізы Мэй Олкат атрымаў не толькі дакладную, але і свежую адаптацыю. Гэта арыгінальная версія з нелінейным сюжэтам атрымала 6 намінацый на прэмію «Оскар» і 1 прэмію «Оскар» атрымала за найлепшы дызайн касцюмаў, а дзякуючы яркай гульне лепшых маладых акцёраў сучаснасці, напрыклад, такіх як Сіршы Ронан, Тімаці Шаламе, Эма Уотсон і Флоренс П'ю, фільм удыхае новае жыццё у рамантычную класіку. Менш папулярнымі былі наступныя экранізацыі. Амерыканскі 2-серыйны тэлевізійны міні-серыял «Маленькія жанчыны» 1978 году быў створаны рэжысёрам Дэвідам Лоуэлам Рычам. Дарэчы, гэта адзіная экранізацыя, дзе выкарыстоўваецца прыём закадравага апавядання, дзе галоўная гераіня Джо сама выступае у якасці аўтара гісторыі. Міні-серыял, хаця і не стаў вельмі папулярным, але быў цёпла сустрэты гледачамі і крытыкамі, атрымаўшы намінацыю на прэмію «Залаты глобус»
і удастоіўся ўзнагароды Эмі. У 1987 годзе з'явіўся анімэ-серыял для любителей гэтага жанру. Называўся ён «Маленькія жанчыны». Гэта была знакамітая ў Японіі 48-серыйная адаптацыя раману ад студыі Nippon Animation, якая ўваходзіць у цыкл «Тэатр сусветнай класікі». А ў 2018 годзе выйшаў фільм, які пераносіць дзеянне рамана ў 21 стагоддзе і быў прымеркаваны да 150-годдзя кнігі. Карціна атрымала цёплыя водгукі як сучасная і натхняльная сямейная драма. Апошняй на сённяшні дзень экранізацыі «Маленькіх жанчын» лічыцца паўднёва-карэйская дарама 2022 году. Але гэта вельмі вольная і сучасная адаптацыя, вядомая толькі ў паўднёвай Карэі. У дараме паказваецца гісторыя 3 сясцёр, якія выраслі ў беднасці і апынуліся ўцягнутымі ў інтрыгі супраць уплывовай сям'і краіны. Асабіста я веру, што прагляд экранізацыі «Маленькіх жанчын» моцна паўплывае на вас, як паўплываў арыгінальны раман на шмат якіх людзей, а таксама і на творчасць мноства знакамітых людзей. Так, напрыклад, Джоан Роўлінг казала, што вырашыла пачаць пісаць у дзяцінстве пасля прачытання сама гэтай кнігі і называе Джо любімай літаратурнай гераіняй. Тэадор Рузвельт, прэзідэнт США, прызнаваўся, што гэта адзін з найлепшых літаратурных твораў у свеце. А знакаміты Ред'ярд Кіплінг называў кнігу адной з самых любімых. Таму запрашаю да прагляду і перагляду экранізацый «Маленькіх жанчын», каб адчуць захапленне ад упартасці маленькіх лэдзі, якія супраціўляюцца сваім слабасцям і жыццёвым выклікам. Прыемнага прагляду і слава Ісусу Христу! Хрысціянскі код. Пра сусветнае кінамастацтва разам з Тыгранам Латышавым.